Назаўтра адбылося неверагоднае. Уладзе патэлефанавалі з бібліятэкі і запрасілі на сустрэчу з той самай пісьменніцай, пра якую учора расказваў Стасік, чыя кнігі наперад чытала ўлада. «Я абавязкова прыйду», – абрадаваўся дзяўчынка. «І нас вазьмі», – папрасіў Вухуцік. «Як жа без вас?» – усміхнулася сяброўка. Улада сидела у першым радзе гледачоў. Заплечнік з кампаніяй іншапланетнікаў стаяў у ёй на каленях. У Хуцяны было ўсё добра бачна. У зале бібліятэкі сабралася шмат дзяцей. Многія былі з бацькамі ці бабулямі і дзядулямі. На пачатку слова ўзяла захавальніца кніжных скарбаў. Яна сказала, што ў бібліятэку сёння завітала сапраўдная кніжная фея.